Выгнаў жонку зімой на вуліцу, забраў малую дачку. Наша Ніва даведалася дэталі разводу касманаўта Олега Новицкага, які сышоўся з беларускай касмічнай турысткай Василевской. В 2 часа ночи мой муж космонавт Олег Новицкий, герой России, выгнал в 2 часа ночи меня из дома, поменял замки, забрал мою маленькую дочку 6-летнюю и забрал мой телефон. И поскольку мне негде ночевать, вполне возможно, что сегодняшнее место моей ночевки будет вот здесь, на КПП, Центр подготовки космонавтов. На відэа жонка Новицкага Юлія, сама яна расіянка з горада Барысаглебск. Там знаходзіцца навучальны цэнтр пілотаў. Там вучыўся і Новицкі. Яны пазнаёміліся. Усяго праз месяц хлопец запрасіў Юлію ў Беларусь, каб пазнаёміць з бацькамі. Яму было 23 гады, калі яны пажаніліся. У іх нарадзілася 2 дачкі. Пражылі яны разам амаль 30 гадоў, але нешта зламалася ў 22-м. Пры канцы таго года жонка выклала ў Інстаграм відэа з просьбай абараніць яе ад героя. Новицкі мае званне Героя России. Жонка рассказывала, что Новицкі выгнаў яе з дому. Пазней яна плакала, что муж не дае ёй бачыцца з дачкой. І супадае, акурат у снежні 22-го Василевская прыехала ў зорны гарадок на абследаванні. Магчыма, тут хаваецца і адказ, чаму ў касманаўткі ад Беларусі выбралі дзяўчыну фактычна без адукацыі, без ніякай навуковай базы. Ва ўніверсітэт яе прынялі толькі пасля палёту.